Яшчэ 10 гадоў таму мэблевая фабрыка ў Ружанах лічылася ўзорную і забяспечвала сваімі канапамі ды шафамі Расею, Казахстан ды Кыргызстан. На экспарт ішло да 80% прадукцыі. Цяпер жа прадпрыемства мае больш як $1 000 000 доўгу і працуе на склад, а працаўнікі скардзяцца на вымушаныя адпачынкі. Мы с 1 марта стоим на простоях. Понимаете, на простоях. Все работают, там работает, наверху контора работает, а мы сидим. А мы сидим дома. Да. Так еще эти месяцы нам по 1,5 миллиона хотя бы, по-старому платили. А теперь-то нам вообще в июне месяце по 60 рублей будут давать. Знайсці ж іншую працу ў Ружанах не так проста. Апроч мэблевай фабрыкі побач толькі калгас і санаторый, у якім на гэты момант вакансіяў няма. У нас была ярмарка вакансий 31 мая, проводил райисполком. Ну что они нам там предложили? На ферму там 1 человек, на другую ферму, там туда 1 человек. Да, а остальное все места надо ждать, то в сентябре, то в октябре где-то контракты какие-то у кого-то позакрываются, пенсионеров поубирают, нас возьмут на работу. А до сентября дожить надо. А за что нам дожить до сентября? Вытворчасць на прадпрыемстве пачала падаць яшчэ 6 гадоў таму, бо прадаваць мэблю за мяжу, як раней, ужо не ўдавалася. Да таго ж, падчас інвентарызацыі на складах фабрыкі выявілі недастачу на 600 мільёнаў недэнамінаваных рублёў і абвінавацілі ў ёй былога загадчыка складу Уладзіміра Кушнарова ды ягоную жонку. Как таковой инвентаризации ни 1 год на фабрике не проводилась. Она проводилась только на бумаге. Как бы в этой сфере я никогда не работал. У нас городок маленький, с работой найти хорошую работу тяжело, и поэтому я согласился. Фабрика подала на былога начальника складу ў суд, і цяпер ён мусіць сплаціць 270 мільёнаў страты. Спадар Уладзімір сваёй віны не прызнае і адзначае, што ён фізічна не здолеў бы вынесці са складу прадукцыі на такую сумму. Каб разобраться с пазыкамі, кіраўніцтва пастанавіла прадаць прыватніку 1 з 2 мэблевых цехаў. Праўда, суммы дамовы ды імя новага ўладальніка дырэктар не называе. Пока договор не заключен, никаких разглашений военной тайны. Как будет заключен договор точно, пожалуйста. Аднак працаўнікоў гэтая навіна не вельмі суцешыла. Змена ўладальніка не гарантуе, што людзі застануцца на сваіх працоўных месцах. Настасья Хралович, Белсат.